Кніга Псальмаў, Псальм 35, Давідаў. Асудзі, Госпадзі, тых, што асуждаюць мяне, выйдзі супраць тых, што ідуць супраць мяне. Схапі малы і вялікі шчыт і ўстань на дапамогу мне. Выцягні абсечаны меч і сякіру супраць тых, што чыняць мне пераслед. Скажы душы маёй: ратунак твой — гэта я. Хай пасаромяцца і збянтэжацца тыя, што шукаюць душу маю. Хай адступяцца назад і пасаромяцца тых, што задумываюць ліха на мяне. Хай будуць яны, як попел на ветры, і анёл Божы, які праганяе іх. Хай дарога іх будзе цемрай і слізгатай, і анёл Божы, які чыніць ім пераслед. Без прычыны, бо нацягнулі яны на мяне сетку сваю. Без прычыны выкапалі воўчую яму супраць душы маёй. Хай на яго прыйдзе загуба, пра якую ён не ведае, і село, што ён схаваў, хай захопіць яго, і ў тую самую згубу хай ён уваліцца. Душа ж мая будзе радавацца ў Госпадзе і цешыцца з яго збавення. Усе косці мае скажуць: Госпадзе, хто падобны да цябе? Ты трываеш няшчаснага з рук душэйшага за яго, абнядоленага і беднага ад тых, што рабуюць яго. Падняўшыся, фальшывыя суддзі дапытваліся ў мяне таго, пра што я не ведаю, адгаджалі яны мне ліхам за дабро, адзінотаю душы маёй. Я ж, калі яны заслабелі, апранаўся ў зрэбніцу, праз пост рабіў душу маю пакорлівай, і малітва мая ва ўлоне маім перамянілася. Я паводзіў сябе, як у адносінах да сваяка ці да брата майго, тужлівы, хіліў галаву, быццам па маці смуткуючы. А калі я пахіснуўся, яны ўзрадаваліся і сышліся разам, сышліся супраць мяне, наносячы раны, а я не ведаў. Рабавалі і не спыняліся, спакушалі мяне, здзекаваліся і мяне з пагардаю, скрыхаталі зубамі сваімі супраць мяне. Госпадзе, як доўга будзеш глядзець на гэта? Адвядзі назад душу маю ад ліхасці іх, ад ільвоў адзіную маю. Вызнаваць цябе буду на вялікім сходзе, пры мностве людзей хваліць цябе буду. Хай не пацяшаюцца з мяне несправядлівыя ворагі мае, якія зненавідзелі мяне без прычыны і робяць знакі вачамі сваімі. Бо не міралюбна размаўлялі яны і супраць пакорлівых на зямлі ліхое задумываюць. І супраць мяне разавілі раты свае, кажучы: добра, добра, бачылі вочы нашы. Ты ўбачыў, Госпадзі, не маўчы. Госпадзі, не адступайся ад мяне. Абудзіся і чувай дзеля суда майго, Божа мой і Госпадзі мой, дзеля справы маёй. Судзі мяне па сваёй справядлівасці, Госпадзі, Божа мой. Хай не пацяшаюцца з мяне. Хай не думаюць у сваіх сэрцах: ага, гэтага і хацелі мы. Хай не кажуць: добра гэта нам па душы. Хай не кажуць: праглынулі мы яго. Хай пачырванеюць і збянтэжацца ўсе разам тыя, што цешацца з няшчасцяў маіх. Хай апрануцца ў сорам і ганьбу тыя, што шмат нагаварваюць на мяне. Хай радуюцца і цешацца тыя, што жадаюць справядлівасці маёй, і хай заўсёды кажуць: хай узвялічаны будзе Госпад, які прагне супакою слугі свайго. А язык мой апяваць будзе справядлівасць тваю, цэлы дзень хвалу тваю.